Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої хлопчики і дзяўчынкі. З вами Усмешка і час казки. Мяне завуць Лахнеска. У невялікай сажалцы апалонікаў ажно кішыць. Неўзабаве яны адгадуюць лапкі, скінуць хвосцікі і стануць жабкамі. Гэтага ж чакае не дачакаецца і апалонік Апалон. Апалонам яго назвала адна з дарослых жаб. Яна часта наведвалася да сажалкі паглядзець, як расце маладняк. Ковак, вось гэты самы спрытны і самы вялікі. Якая дасканалая форма галавы, а хвост сапраўдны Апалон. Калісьці жабка лавіла камароў пад вокнамі мастацкай вучэльні і пачула лекцыю па гісторыі старажытнай Грэцыі. Так Апалонік атрымаў мянушку і перакананне, што быць вялікім несумненнае шчасце. Слова «вялікі» пульсавала ў кожнай яго жылцы. Але ўтайне Апалон пераймаўся. Ковак, жабка застанецца жабкай, нават калі і падрасце. Не цягацца ёй ні з кракадзіламі, ні з бегемотамі, разважаў Апалон. Ды што за морскія жывёлы, нават з красуляй, якая пасвіцца непадалёк, не зраўняцца з жабцай у памерах. Каровы-красулі апалонікі баяліся. Яна пасвілася непадалёк і аднойчы так рыкнула над вадой, што ў апалонікаў раней часу ледзь не паадвальваліся хвосцікі. Аднойчы ўначы Апалону не спалася, і ён плаваў пры месяцовым святле. Раптам нечая галава прыпала да вады і засапла. Ох, красуню не забралі з поля, перапалохаўся Апалон і што духу сігануў на глыбіню. Ён назіраў за істотай. Калі гэта красуля, куды падзеліся яе рогі? І чаму не бачна вушэй? Набраўшыся адвагі, Апалонік паціху пачаў падымацца наверх. Вочы істоты зіхацелі, адбіваючы месяцовае святло. І Апалону было так страшна, што хвост млеў. Але цікаўнасць перамагла, і ён вытыркнуўся з вады. «Ты хто?» – склікнула істота, і ў яе голасе Апалонік пачуў захапленне.
Я Аполлон. Аполлонік выкаціў колам грудзіну і наструніў хвост. Мяне кожны ведае. А ты хто? Такой аграмадзіны я тут раней не сустракаў. З вачэй істоты выкаціліся і ўпалі ў ваду дзве агромністыя слязіны. «Лахнес на Вахнес», – сумна прамовіла яна. «Твоя правда, я аграмаціна». «Квак, не плач», – перапалохаўся Аполлон, «а то сажалка выйдзе з берагоў». Істота цяжка ўздыхнула, але адвярнулася, і цяпер яе слёзы падалі на зямлю. Аполлонік назіраў за незнаёмкай. «Ну, даруй, ты часам не Аполлонік? Ты вельмі падобная да нас, толькі вялікая. І гэта так натхняе». «Натхняю?» – здзівілася істота. «Ну так, я маленькі Аполлонік, але мару стаць вялікім. Хачу вырасці такім, як ты». Істота перастала плакаць. «А навошта расці вялікім? Ты такі ладны. Я хачу быць такой, як ты. Ды, на жаль, я не Аполлонік». «Ну, але ж і не карова?» – разгубіўся збіты з пантэлыку Аполлон. «Не, я Лахнеска, а не карова». Ты прыгожая, такіх больш няма». Ведаеш, колькі я праплыла па марах, азёрах і рэках, перш чым трапіць сюды. І паўсюль чула: цяпер мода на пляскатых, як камбала, ці на доўгіх і тонкіх, як вугорыч. Быць вялікай старамодна. Марская зорка смяялася з мяне. І Лахнеска расказала Аполлону пра возера Лах-Нес, дзе жывуць апошнія на зямлі дыназаўры. Яны мусяць хавацца ад старонніх вачэй, бо людзі, якія амаль нічога не ведаюць пра іх род, празвалі лахнесак пачварамі. А ў чым наша віна? Гіганты і карлікі ёсць нават сярод зор. Усе розныя, сказала Лахнеска, і ў яе з вачэй зноў закапалі слёзы. Аполлонік да сябе не мог дайсці ад здзіўлення. Ну, такая вялікая, такая гожая, і каб так не разумець свайго шчасця. І яму закарцела зрабіць для новай знаёмай штосьці добрае. Я стану супержабам, дастану табе з неба зорку, каб ты ведала, што самае прыгожае. Я б дастаў і месяц, але ён вялікі, не адужаю. Лахнеска засмяялася. А ты ведаеш, чаму месяц здаецца большым за зоркі? Ён бліжэйшы да зямлі. Можа, тыя драбнюткія, як мак, і ёсць самыя вялікія, толькі яны дужа далёка, і мы не можам разгледзець гэтага. Не ўсё, што выглядае маленькім, маленькая па сутнасці. Вось у цябе вялікая
серца. А давай сябраваць, прапанавала Лахнеска. Ты марыш пра вялікае, і мяне захапляе маленькае. Нам будзе цікава разам. Так Лахнеска і Апалон пасябравалі. Раптам па небе пакацілася зорка. Трэба было паспець загадаць жаданне. «Хачу стаць прынцэсай!» – склікнула Лахнеска. «Хачу стаць рыцарам, каб бараніць яе!» – загадаў Апалон. І пашчасціла нашым сябрам. Зорка, на якую яны загадалі, выконвала жаданні адразу. Зараз жа Лахнеска ператварылася ў вытанчаную прынцэсу, а Апалон у годнага рыцара. Нібы у эльфаў, у іх выраслі крылцы, і сябры ляталі ў небе і смяяліся так звонка, што было чуваць і над сажалкай, і над возерам Лахнес. А калі пачало днець, яны спусціліся на зямлю і зноў сталі такімі, якімі былі. Але цяпер Апалонік ні кроплі не сумняваўся, што будзе вялікім і дастане зорку з неба. А Лахнеска абгледзела сябе з усіх бакоў і здзівілася. Ну як яна не бачыла раней, што ў яе грацыёзная шыя, вялікія вочы і гладзенькая скура. «І зусім я не пачвара», – падумала яна, і не кінулася хавацца. Яна усміхнулася і сказала ўсім: «Прывітанне! Мяне завуць Лахнеска!» Крум, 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 хвальна азваліся дарослыя жабы. «Му!» – рыкнула ўражаная красуля і аддала гаспадыні ў 2 разы больш малака, чым звычайна. Паднялося сонца. Яно зырка свяціла і сагравала ўсіх, і маленькіх, і вялікіх. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!